А у Гомельском районе сегодня прошло выездное посяджение Президиума областной организации Белорусского союза жанчын. Активистки громадской организации ознакомились с практикой реализации инициатив на базе установ адукации, аховы здоровья и сельгаспредприемства. Приняли удел в доброчинной акции «Даруй теплыню детям». Подчас визиту огучено немало новых идей об сотрудничестве. Евгения Кухаронок. С подробязностями. Больш як чвэрць стагоддзя прадстаўніцы самай масавай у краіне жаночай арганізацыі падтрымліваюць тых, каму неабходна дапамога. На тэрыторыі Гомельскага раёна дзейнічае 25 первічных арганізацый Беларускага саюза жанчын, якія аб'ядноўваюць 270 актывістак. Яны не толькі з захапленнем рэалізуюць агульнарэспубліканскія ініцыятывы, але і прапануюць свае праекты мясцовыя. Напярэдадні ў краіне стартавала дабрачынная акцыя «Нашы дзеці». Прадстаўніцы Гомельскай раённай арганізацыі ўжо учыліся ў падрыхтоўку да яе. А разам з тым падтрымалі мясцовую святочную ініцыятыву пад назвай «Чароўная ёлка жаданняў». Адпаведна ёй да Новага года плануецца сабраць падарункі для выхаванцаў у Лукаўскай дапаможнай школы-інтэрната і Гомельскага раённага сацыяльна-педагагічнага цэнтра. Пра тое, што дзеці жадаюць знайсці пад ёлкай, яны напісалі ў лістах да Дзеда Мароза. Стаць чараўніком для іх можа кожны. Такіх акцый нас многа. В прошлым году мы впервые ініцыравалі правядзенне акцыі «Будзь рядом» для одиноко проживающих людей. Вязали носки и теплые вещи, передавали в дома-интернаты, у нас их на территории 3, и посещали в деревнях наших пожилых дедушек и бабушек. Я думаю, что в этом году женсовет также продолжит проведение данной акции. Гомельская областная организация Белорусского союза жанчын во Улуковской допоможной школе-интернате не упершню. Кожный раз активистки цікавятся учебным процессом, повседенностью выхованцев и их житем после выпуску. У этих детей не просто полное выпробование у лёс. Нехто круглый сирота, нехто опынулся без опеки батьков, у многих есть проблемы со здоровьем. Магчыма, яны не моцные у докладных науках, однако их працавітасці можно позаздростить. Працоўным навыкам их научают у 4 майстернях, особенно для девчонок. Чынак асобна для хлопчыкаў. Падчас іх наведвання прадстаўніцы жаночага саюза прапанавалі арганізаваць для выхаванцаў установы паездку ў Гомельскі каледж народных мастацкіх промыслаў, а там на месцы абмеркаваць яшчэ і магчымасць правядзення на базе школы-інтэрната майстар-класаў ад выкладчыкаў і навучэнцаў апошніх курсаў каледжа. Карысная ініцыятыва знайшла падтрымку. А для актыўнага зімовага адпачынку падарунак установе лыжны рыштунак. Все сегодня ждут от Нового года чудес, сказочного волшебства. Наверное, очень актуально и детям подарить веру в эту сказку. У адказ цеплыню сваіх сэрцаў гостям дарылі выхаванцы школы-інтэрната. Яны да слёз расчулілі сваімі творчымі нумарамі. Падзяка, якая бясцэнна. Евгенія Кухаронак, Евген Макеенка, Тэлерадыё, кампанія «Гомель».